Они говорили: не высовывайся, выше головы не прыгнешь, не лезь не в свое дело, абы чего не вышло. Яны казалі, ад цябе нічога не залежыць. Ёсць старэйшы брат, усё вырашае ён. Яны казалі не вайна, а спецаперацыя. Хацелі паказаць моцны кулак, але змагаліся з бела-чырвонай пасцілой і дзіцячымі казкамі. Яны казалі нешта пра мір, стабільнасць і суверэнітэт, але згубілі і першае, і другое, і трэцяе. Дык якая розніца, што думаюць яны? Ты беларус, сам сабе гаспадар. Ты шануеш тых, хто шануе цябе. Ніколі не адмовіш у дапамозе. Ты ведаеш дабрыню, працавітасць і павагу. Гэта і ёсць твой культурны код, бо гэта тое, чаму ты вучыш дзяцей. Ты зробіш усё дзеля сапраўдных братоў, а не тых, хто прыкідваецца імі, каб прыходзіць да цябе і руйнаваць усё, што ты стварыў. Ты лепш за іншых ведаеш, як рабіць сваю працу. Ты не абавязаны справаздачыцца за тое, як жывеш. Ты лепш за іншых ведаеш, як любіць сваю радзіму. Маеш права кахаць і быць каханым, не па законе, а таму, што ты чалавек. Па законе ты маеш права на павагу і абарону, права быць вольным, здаровым, зарабляць і вандраваць па сваёй краіне і паказаць матулі Парыж, пра які яна глядзела ў кіно. Ты беларус, нашчадак Скарыны, Шагала і Быкова, сучаснік Алексіевіч, сам сабе летапісец. Ты не адзін, цябе разумеюць мільёны. Цябе не трэба ратаваць, ты ўсё можаш сам. Табе не патрэбныя міністры і прэзідэнты, каб існаваць, каб знайсці свой шлях. Ад іх патрэбна, каб яны рабілі сваю справу і не перашкаджалі табе рабіць сваю. І не лезлі ў твой двор. І хай яшчэ не лезуць у падлік выбараў, суды і прыватны бізнес. Ты беларус. У цябе тысячы прычын ганарыцца сабой, сваім домам, дзецьмі, вынікамі сумленнай працы, тым, што не хлусіш іншым і сабе. Як ты дапамагаеш тым, хто ў бядзе. Засталося троху менш крытыкаваць сябе за слабасці і няўдачы, праўда? І калі здолееш, падзяліся са мной як. Можа, ты толькі учора пачаў гаварыць на беларускай мове. Можа, табе пакуль яшчэ незвычайна яе чуць. Можа, ты зараз у Пінску ці Ашмянах, можа, ў Мінску ці Віцебску, а можа, ў Кіеве, ці нават у Сіднеі. Табе не патрэбны дазвол звацца беларусам. Гэта і ёсць твая незалежнасць, калі ты адчуў сябе часткай народа. Гэта і ёсць незалежнасць тваёй краіны. Яна не ў партфелях і палацах, і тым больш не ў руках тых, хто казаў «не высовывайся». Мы ёсць адно ў аднаго, мы існуем. Мы самі вырашым, як жыць з суседзямі, у якія саюзы ўступаць. У нас ёсць наша родная краіна, і яна завецца Беларусь. Яшчэ 2 гады таму нас пыталі: «Беларусь, where is it?» Цяпер ведаюць. Але галоўнае, што мы ведаем. Беларусь, яна тут.